Добры дзень, шаноўныя сябры! Сёння на канале «Казкі на канапе» мы будзем знаёміцца з новай кнігай, сказачнай энцыклапедыяй беларускага лесу. Укладальнікам і аўтарам тэксту гэтай кнігі з'яўляецца Алесь Бадак, вядомы беларускі паэт, празаік, дырэктар выдавецтва «Мастацкая літаратура». Хачу яшчэ адзначыць, што шыкоўныя, цёплыя, яркія малюнкі да гэтай кнігі стварыла мастак Марыся Вярцейка. Кніга выйшла у серыі «Сямейнае чытанне» у 2024 годзе і, канешне, яна прызначана ў першую чаргу для чытання дзецям 6 плюс, дзецям малодшага школьнага ўзросту. У гэты зборнік увайшлі 37 вершаваных і празаічных твораў пра лясных жыхароў. А да таго ж у кніжцы ёсць рубрыка амаль пасля кожнага твора, называецца «На цікавыя факты», якая дапамагае юным чытачам яшчэ больш даведацца пра жыццё лясных насельнікаў. І яшчэ адзін бонус, прыемны такі бонус у гэтай кніжцы. На апошніх старонках размешчаны QR-код, які ўдала дапаўняе казачную гэтую энцыклапедыю дзівоснымі гукамі, якімі поўніцца лес у розныя поры года. Я сама з вялікім задавальненнем на працягу 6 хвілін слухала ўсё тое, што можна пачуць, прайшоўшы па гэтым QR-кодзе. Калі б такая была магчымасць, я б, напэўна, усе пачытала казкі і казачныя гісторыі, і вершаваныя гісторыі пра лясных жыхароў, калі б такі быў час. Але я толькі некалькі вам пачытаю твораў, ну астатнія трэба, каб чыталіся кожнай сям'і, маленькім дзецям або унукам. Першы твор, які мы пачытаем, называецца «Звяры нашых лясоў». Аўтар гэтых верша Алесь Якімович. Звер вядомы ён усім, і старым, і дзецям, футра цёплае на ім, а завуць мядзведзем. А гэта вось рагаты лось з сям'ёй сваёй уранку выходзіць на гулянку. Як дзяды яны з бародамі ходзяць цэлымі чародамі. Проста дзіва, не звяры, называюцца зубры. Бабры спакойныя звяры, хвасты ў іх як лапаты, без тапароў і піл бабры сабе будуюць хаты. Ля іх, нібы разбойніца, за язем выдра гоніцца. На суку ў гушчары, распусціўшы кіпцюры, рысь і дні і ночы за дабычай сочыць. Навастрыла вушы ліска, пачала ўглядацца, ці няма пажывы блізка, птушкі або зайца. Глядзіць куніца горка на шуструю вавёрку. За ёй куніца скакаць баіцца. Пад'еўшы волю жалудоў, па сцежцы лесавой і кластых чарада дзікоў ідзе на вадапой. Ну і рогі у аленя, метраў два яны, не меней. Ад такой пагрозы уцякаюць козы. А гэта не кот, не бабёр, самы звычайны тхор. Воўк на зайца вострыць зубы, уцякай, шарак, ад згубы. Не ласун барсук, о не, есць ён што папала, нават жабу праглыне, калі мышак мала. Вось такія характарыстыкі нашых лясных жыхароў. А цяпер я хачу пачытаць невялікае апавяданне Янкі Галубовіча. Яно называецца «Салодкі кляновік». Справа ў тым, што я ў мінулыя выходныя таксама паспытала гэтага салодкага кляновіка, і такое ўражанне прыемнае, таму хачу і вам пачытаць гэта апавяданне. Зіма была цяжкая. Увесь час стаялі вялікія маразы. Але вясна прыйшла нечакана і такая цёплая, што ўжо ў самым пачатку красавіка нават у лесе было цяжка натрапіць на лапіну снега. Аднойчы дзядзька Ігнась, калі наступілі выхадныя дні, сказаў мне: « Давай сходзім у лес на Лысую гару, паглядзім, як перазімавалі мурашкі. Я ведаў, што на Лысай гары ні многа ні мала 15 мурашнікаў. І ўсе яны дагледжаны рупным і добрым да ўсяго жывога на зямлі чалавекам. Чалавек гэты — стары ляснік-пенсіянер, дзядзька Ігнась. Ён не толькі абгарадзіў усе мурашнікі, але і старанна пафарбаваў у блакітны колер кожную абгародку. Лес сустрэў нас дзіўнай прыгажосцю. Распусціліся каташкі арэшніку і выкінулі з сябе воблачкі залаціста-жоўтага пылку. Вось-вось распусцяцца набухлыя пупышкі ў асіны, бярозы і таполі. Прыбралася ў чырвона-карычневыя завушніцы вольха, каля рэчкі скінула цёмныя лускавінкі ракіта. Пачулі цяпло, а жылі на Лысай гары і мурашнікі. Самыя смелыя з мурашак ужо цягнулі ў норкі мушак і жучкоў, а другія, пакінуўшы сваю здабычу дома, зноў спяшаліся на паляванне. «Ого, мурашкі, — гаворыць дзядзька Ігнась, — гэта вялікія памочнікі лесу. Толькі за адзін год сям'я мурашак знішчае каля 10 мільёнаў розных шкоднікаў». Самы вялікі мурашнік на Лысай гары ля маладога, але высокага і стройнага клёна. Мурашнік гэты таксама абнесены абгародкай, пафарбаваны ў блакітны колер. Але што такое? Па клёне ўверх у адным напрамку роўненькім ланцужком адна за адной паўзуць мурашкі. Другія мурашкі такім жа роўненькім ланцужком спускаюцца з дрэва. «А, вось яно што, салодкі кляновік, — смяецца дзядзька Ігнась і гаворыць мне. — Бачыш зламаную галінку ля самага ствала?» «Ага, бачу». У тым месцы, дзе зламана галінка, выступаюць кропелькі соку. Вось і спяшаюцца туды мурашкі, каб паласавацца ім, вясну сустрэць. Вечарам вярталіся дамоў. Удалечы ціха прагрымеў гром, і збіралася на дождж. Дзядзька Ігнась зноў прыпыніўся ля аднаго мурашніка, нагнуўся да яго. «Бачыш, ні адной мурашкі ля мурашніка, дождж чуюць, вось і пахаваліся ў сваіх норках. Мурашы — жывы барометр прыроды». Я падышоў да клёна, уважліва агледзеў ствол дрэва, але ні адной мурашкі не ўбачыў. Калі з дзядзькам Ігнасём выйшлі з лесу, сцебануў моцны дождж. На сёння я вам дзякую за ўвагу, а ў наступны раз мы яшчэ пачытаем некаторыя казкі з гэтага цудоўнага зборніка «Казачная энцыклапедыя беларускага лесу». Заставайцеся з намі. Да пабачэння.